Евген Михайлович нарадзіўся ва ўкраінскім Кіраваградзе, а вучыўся ў Кіеўскім мастацкім інстытуце. Яго сябры, сакурснікі Михаил Бараянц і Людмила Сямыкіна зрабілі партрэты майстра ў 1954 годзе перад яго ад'ездам у Беларусь. Евгений Михайлович женился, и его жена, доктор по образованию, получила распределение в Беларусь, в Ашмяны. И, соответственно, он, как уже женатый человек, тоже попросил в Союзе художников, в своем институте, распределение на территорию Беларуси вместе со своей супругой. Сярод работ Евгена Харитоненкі шмат партрэтаў дзеячаў культуры нашай краіны. Сярод якіх салістка Вялікага тэатра Беларусі Нагіма Галеева, скульптор Леў Раберман і артыстка тэатра імя Максима Горкага Александра Климова. Портрет известной актрисы, народной актрисы и БССР, и СССР Климовой, которая представлена тоже у нас в экспозиции из Фонда Белорусского союза художников, для многих стало откровением. Потому что, например, у нас в коллекции нашего музея есть более поздний портрет 77-78 годов. И публика знала скорее его. На многіх яго карцінах выяўлены беларускія грамадскія дзеячы, як доктор Іван Барадзін ці міністр замежных спраў БССР, удзельнік Вялікай Адчыннай вайны Анатоль Гурынович. Партрэт са збору Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў. Асобны цыкл прысвечаны дзецям, дзе можна ўбачыць і сына мастака Віктара, які прадставіў для экспазіцыі большасць работ. Заставить ребенка долго сидеть на одном месте, заняв или приняв одну и ту же позу, практически невозможно. Все время нужно их занимать. А занимаешь ты их какими-то историями, рассказами, сказками. И вот пока они, открывший рот, сидят и внемлют каждому твоему слову, у тебя есть возможность поработать с ними. З 38 работамі выставы Евген Харитоненка да стагоддзя з дня нараджэння можна пазнаёміцца ў Нацыянальным мастацкім музеі да 14 лютага.